Літаратура Падляшша гэта унікальная з'ява. Беласточына пасля таго, як апынулася па вайне другой сусветнай у складзе Польшчы, тут пачало стварацца сваё жыццё, якое мела, фактычна было трохі адарванае ад Беларусі. І тут Сакрат Яновіч быў адным з тых, хто ствараў літаратурнае аб'яднанне Белавежа. Узнікла яно ў 1958 годзе, і адтуль выйшлі Віктар Швед, Георгій Валкавыцкі, шматгадовы галоўны рэдактар тыднёвіка Ніва, Алесь Барскі. Варта згадаць Мішу Андрасюка. Тыя, хто цікавіцца літаратурнымі працэсамі ў Беларусі, ведаюць яго, дзякуючы таму, што ён трапіў у шорт-ліст і бадай што другую прэмію заняў імя Ежы Гідройця са сваім раманам «Поўня». Міхась Андрасюк класны такі міфічны вобраз стварае Падляшша, нейкіх такіх гісторый, якія вельмі асаджаныя у Падляшша, але пры гэтым яны даволі універсальныя і будуць зразумелыя таксама беларусам з Беларусі. Тут Ганна Кандрацюк, журналістка тыднёвіка Ніва, піша рэпартажы. Міра Лукша, паэтка, недаўна адышла ад нас. Надзея Артымовіч, гэта таксама паэзія сусветнага маштабу. Проста чытаеш Надзею Артымовіч і адчуваеш, пераносішся ў гэты Бельск, якога сёння ўжо не пабачыш. Анета Прымака, так, которая перадусім стварае па-польску, але пры гэтым глыбіня беларускасці ў гэтым усім проста відавочная і палякам, і беларусам. Ёсць яшчэ Бонда, спадарыні, якую я, на жаль, яшчэ не чытаў, але яна хіба таксама трапляе ў такую плынь, што там можна нешта дакапацца да гэтага, што падляскі. Так, бо у яе проста там адна кніжка, то якраз хіба наўпрост кажа пра падзеі, звязаныя, напрыклад. Так, і дзеячаў беларускі згадвае, і радыёрацыя нават згадвае. Ну, слухайце, такі вялікі шэраг імён. Падкаст «Тутака».